Серыю выстаў аднаго экспаната адкрыла экспазіцыя юрыдычнага зборніка са зборам саксонскага і магдэбургскага права. Надрукаваная ў 1581 годзе ў Львове, кніга лічыцца помнікам юрыдычнай думкі Заходняй Еўропы, Вялікага княства Літоўскага і Рэчы Паспалітай 13-16 стагоддзяў. Именно в этом же году наш город 12 января получает грамоту на самоуправление, так называемое Магдебургское право. И вот, возможно, или в ближайшее время, или около того, в наш город могла поступить эта книга, и во время разных судебных заседаний городского магистрата она была востребована. У фонды музея кніга трапіла амаль паўстагоддзя таму з вясковай царквы, куды яе прынёс адзін з мясцовых жыхароў. Старадаўні фаліянт у скураной вокладцы нядрэнна захаваўся. Такія выставы аднаго экспаната будуць праходзіць раз у квартал. Предполагается что-то из вещевых, возможно, что-то будет из археологии, документы, ну вот книжные, вот такого вот плана. Все это делается для того, чтобы популяризовать историю нашего края и показать, что музей Белорусского Полесья, в его фондах есть много интересных экспонатов, которые достойны для того, чтобы их экспонировать. І гэта не ўсе навіны аднаго са старэйшых музеяў Беларусі. Адначасова тут адкрылі этнаграфічную экспазіцыю. Здесь можно увидеть так называемый бабий кут, где помещались вещи, которые были нужны женщине во время ее повседневной жизни. Также печь, где готовили еду, а также возле которой спали. Гаспадарскія рэчы сялянскага падворка і розныя віды глінянага посуду, адзенне і прадметы прадзення і ткацтва. И наши предки люди были более изобретательные, и для того, чтобы детей научить ходить, они придумали вот такой вот инструмент. Чтобы ребенок научился ходить, вот бралась палка, прибивалась к ней, и дитя могло вот так вот, передвигая ножками, идти и учиться ходить. Колькасць прадметаў у экспазіцыі не пералічыць, і ў кожнага свая гісторыя, а ўсе разам яны захоўваюць гісторыю палешукоў і палескага края. Пазнаёміцца з яе багаццем можна, наведаўшы музей Беларускага Палесся. Марыя Кобец, Кацярына Страха, Аляксандр Дзяшэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».